Рыгор Барадулін. Наведвайце бацькоў, пакуль яны жывыя, пакуль дымяцца коміны, нагрэйцеся ў бацькоў. Калі адчай вякоў вайней вакол завые, не трэба нікому ён, сумля сляпых слупкоў. Пішыце ім часцей, спакоем ахінайце, як ахіналі некалі яны ўсе вашы сны. Без бацькавых надзей, без ціхай ласкі маці. Куды б они заехалі, вы будзеце адны. Вы маладыя ўсе, пакуль бацькі старыя, жывуць няўмольным клопатам, каб вам лягчэй было. А на глухой страсе, якую вецер крые, бацян забытым клёкатам несе ў гняздо цяпло. Бацькі глядзяць на свет, шпакоўнымі пустымі. Адкуль у выры вымкнулі весёлыя шпачкі, а крылаў лёгкі след, трывога жалю стыне. І забягаюць дымкі сцяжынкамі на цянькі. Спяшайцеся пастэй, душою разухавецца, пакуль спагаду просячы на выставым валі. Транціце лісток, ледзь-ледзь, бяссонніцы навейце, пакуль завею роспачы, шляхоў не замялі.